аўта пожар у магілёве а палове пятой раніцы на вуліцы куляшова загарэўся мікрааўтобус ён быў прыпаркаваны каля жылога домаваравальнікі ліквідавалі ўзгарання але огонь паспеў знішчыць салон аўтамабіля пашкодзіць кузал спецыялісты высвятяюць прычыну пожару яшчэ одно здарэнне раніцай адбылося ў дрыбенскім раёне пакуль жыхары двухпавярховага дома спалі у кватэры на першым паверсе пачаўся пажар гаспадар своечасова проччнуўся і паспеў выйсці з кватэры праз некалькі хвілін до да месца здарэння былі выратавальнікі і не дазволілі распаўсюдзіцца агню. Знішчаны толькі ложак пашкоджана падлога. Папярэдні пажар мог адбыцца за неасцярожнага курэння гаспадара.